Лукашенко заговорил про свой зыход. Вы должны привыкать к тому, что президент будет другой. У атаці дронів лукашенківці обвинувачили Європейський зв'яз. Іран погрожає Лукашенку. У Магадані погрожають Вашингтону. На, Вашингтон! Путін Курском почав, Курском і скончить. Для чого потрібний комін? Міністр рив землю, а Лукашенко його посадив. Шарківщинський район знову у лідерах. День народження Миколи Статкевича. Латушка зробив подарунок Лукашенку. Самолет. Это наш подарунок Лукашенку. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Па-беларуску, пра Беларусі не толькі. У мінулыя 5 дзён адбылося шмат падзей. З-за недахопу часу спынімся толькі на некаторых з іх. Пачынаем. Лукашенко ўсё часцей загаварыў пра свой зыход. Няўжо праўда збіраецца зыходзіць? Ці толькі пужае, як у свой час маскоўскі цар Іван Жахлівы? Той таксама пужаў народ, што пакіне царскі пасад, а той угаворваў яго застацца. Так і тут, на сустрэчы са сваімі землякамі ў Шклоўскім раёне. Еще одна просьба. Может, меня посчитают такой неразумный, но одна просьба. Чтобы немножко изменили у Конституции. Чтобы пожизненно президент у нас баллотировался. Дык ён і так пажыццёва ў нас балатуецца. А калі зусім без выбараў, дык гэта ўжо будзе цар. Вы должны привыкать к тому, я вас избаловал немножко, что президент будет другой. Але тут жа ён супакоіў людзей. Маўляў, нікуды ён не зыходзіць. Нет, я не говорю, завтра я вас брошу, послезавтра и прочее. Ну, всякое в жизни бывает. Вы должны привыкать к тому, что я не вечный, как и все вы. 30 годов мы уже привыкли к вам. И поздравляем В этом- с 30-летием. Вы в уже этом вся 30 беда. годов. Да, поздравляем. В этом вся Да. беда. Хоць тут сказаў праўду. Сапраўды, у гэтым уся бяда. Землякі адзначылі, што пры ім ціха, мірна і спакойна. Але Лукашенко адказаў, што не ўсё тут залежыць ад яго. Сапраўды, не ўсё ад яго залежыць. Тут яшчэ дроны разлёталіся. Ды яшчэ над роднай вобласцю Лукашэнкі, Магілёўскай, а менавіта над Касцюковіцкім раёнам. Дарэчы, якраз адтуль і прыехала на сустрэчу з Лукашэнкам жанчына, якая ўгаворвала яго застацца кіраваць Беларуссю вечна. Лукашэнкаўскія вайскоўцы пахваліліся, што толькі за 9 жніўня збілі над Касцюковіцкім раёнам ажно 13 беспілотнікаў. Ляцеліся невядома з Украіны. Адкуль жа яшчэ? Пра гэта ў эфіры Белты заявіў намеснік начальніка факультэта Генштаба Ваеннай акадэміі Беларусі Андрэй Багадзель. Але паводле маніторынгавай групы «Беларускі гаюнь» 9 жніўня падчас вылетаў авіяцыі ніякіх дронаў выяўлена не было. Таксама не было ніякіх запускаў ракет са знішчальніка ці верталёта. Таму беларускі гаюнь зрабіў выснову, што эта інфармацыя несапраўдная. Дык няўжо Лукашенко хлусіць? Але ж ужо былі некалі джипы, што прарываліся праз украінска-беларускую мяжу. Каб інфармацыя была праўдападобнай, нават рэшткі тых дронаў па тэлевізары паказалі. Праўда, ніхто толкам не паведаміў, адкуль тыя дроны ўзяліся над Касцюковіцкім раёнам. Ён жа не мяжуе з Украінай. Але, відаць, некаторыя лукашэнкаўскія дэпутаты гэта не ведаюць. Хаця ў лукашэнкаўскім міністэрстве замежных спраў вінавата знайшлі. Ім аказаўся еўрапейскі звяз. Якім чынам? Ды нібыта на адным са збітых украінскіх дронаў знайшлі маркіроўку адной з краін еўразвязу. Дык без заходніх тавараў і тэхналогій расейскія дроны ды ракеты не лёталі. Лукашенка б нават дроў не пашчапаў бы без фінскай сякеры. Хаця дровы ў Лукашэнкі ламаць умеюць. У МЗС быў выкліканы павераны ў справах еўрапейскага звязу ў Рэспубліцы Беларусь Стэн Нерлаў, якому лукашэнкаўскія дыпламаты і выказалі свой пратэст. Застаецца толькі зайздросціць вытрымцы дыпламата, якому, відаць, давялося з усіх сіл устрымліваць смех. Тым часам пагроза выявілася з іншага боку, адкуль не чакалі. Лукашэнку пагражае Іран. Як так? Гэта ж адзін з самых бліжэйшых хаўруснікаў. Падчас візіту ў Тэгеран камандуючаму ваенна-паветранымі сіламі і войскамі супрацьпаветранай абароны Беларусі Андрэю Лукяновічу яго іранскі калега Хамід Вахіджі заявіў, што любы, хто кіруе з дапамогай прыгнёту, не застанецца ва ўладзе і будзе знішчаны. Вядома ж, ён меў на ўвазе Ізраіль са Злучанымі Штатамі,
Але гэты выраз куды больш падыходзіць стылю кіравання самога Лукашэнкі. Тым часам пагрозы Злучаным Штатам прагучалі з іншага канца свету. Адкуль? Ды з расейскага Магадану. І гэта вам не жарты, пагрозы самыя сапраўдныя, як і ракета. За Белгород и Донбасс! За Крым и Севастополь! За Курск и Херсон! Берем США на прицел! Для победы России требуем ввести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки! Вось ці пачуюць толькі магаданскіх мужикоў у Вашынгтоне. А калі пачуюць, доўга будуць трэсціся. Толькі не ад страху, а ад смеху. Тым часам сама Расія губляе свае тэрыторыі ў выніку наступлення ўкраінскіх узброеных сілаў у Курскай вобласці. Дарэчы, 12 жніўня споўнілася 24 гады з моманту гібелі расійскай падводнай лодкі «Курск». Як адзначыў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі, Пуцін пачаў кіраваць Расіяй з катастрофы Курска і заканчвае свой тэрмін катастрофай пад Курскам. Тым часам расійскі верталёт К-52М знішчыў у Курскай вобласці сваю шкалону з вайсковай тэхнікай. Так гэта тэхніка выглядае зараз. Дакладней не тэхніка, а тое, што ад этой тэхнікі засталося. А так выглядае тэхніка ў Столінскім раёне Берасцейскай вобласці, што на мяжы з Украінай. І вінаватыя тут не ворагі. З-за чаго загарэўся трактар, невядома. Але ўсе спробы трактарыста яго пагасіць не прывялі да поспеху. Адбылося это каля вёскі Рубель. Як бачым, шкоды агонь прынёс не на 1 рубель. Тыя рублі, відаць, выскачылі ў комін, ці ў трубу, як кажуць расейцы. Туды ж, падобна, выскачылі ўсе поспехі сельскай гаспадаркі пры Лукашэнку. А зараз і гэты комін, ці трубу, хочуць у Бабруйску прадаць. Нядаўна там выставілі за даўгі на продаж цагляны комін, які належыць мясцовым камунальнікам. За яе хочуць атрымаць амаль 20 000 рублёў. Аукцыён прызначаны на 27 жніўня. Ці знойдзецца на яе пакупнік, невядома, які невядома тое, як яе потым выкарыстоўваць. Хіба толькі зрабіць з яе помнік сельскай гаспадарцы часоў Лукашэнкі. Але Лукашенко ўсё яшчэ імкнецца падняць з каленяў беларускую вёску, пра што ён казаў на нядаўняй нарадзе ў Шклове. Без развития села страны не будет. Куды ўжо тое сяло далей развіваць? Там хутка і людзей не застанецца. Тым не менш, як Пуцін мяняе сваіх генералаў, Лукашенко мяняе сваіх міністраў сельскай гаспадаркі. Як той цыган коней. Год таму, 8 жніўня, ён прызначыў Сергея Барташа міністрам сельскай гаспадаркі. Той паказваў вялікую стараннасць, нават зямлю перад Лукашэнкам рыў. Але не дапамагло. Ужо 27 ліпеня Лукашенко сам закапаў міністра, зняў яго з пасады і нават пасадзіў. Праўда, не ў амерыканку, як было міністра Ігара Брыло, а пасадзіў у крэсла кіраўніка роднага Лукашэнку Шклоўскага раёну. І нягледзячы на тое, што на нарадзе ў Шклове Лукашенко хваліў Барташа на ўсе лады, гэта прызначэнне выглядае для былога міністра вельмі прыніжальна. І ў прамым, і ў пераносным сэнсе. Тым часам зноў у лідары вырваўся Шаркаўшынскі раён Віцебскай вобласці. Ён зноў заняў першае месца па выніках першага паўгоддзя 2024 года па ўзроўню зарплатаў. Вядома ж, з іншага боку табліцы. Дарэчы, это лідарства Шаркаўшчына ўтрымлівала на працягу некалькі гадоў, але потым была адсунутая іншымі раёнамі краіны. Але згодна з лічбамі Белстату, раёну ўдалося вярнуць свае лідарскія пазіцыі, з чым мы віншуем кіраўніцтва раёну. Шаркаўшчынскі раён цалкам сельскагаспадарчы, і таму гэтыя яго поспехі якраз і сведчаць пра поспехі ўсёй сельскай гаспадаркі пры Лукашэнку. 12 жніўня споўнілася 68 гадоў Міколу Статкевічу. Гэта ўжо 5-ы дзень нараджэння запар, які беларускі палітык адзначае за кратамі. Лукашенко настолькі баіцца Міколы Статкевіча, што пасадзіў яго за краты ажно на 14 гадоў. Свой тэрмін палітык адбывае ў глыбоцкай калоніі нумар 13, адной з сумна вядомых турмаў не толькі Беларусі, але і былога Савецкага Саюза. Дарэчы, хутка споўніцца 85 гадоў, як бальшавікі ператварылі будынкі былога кляштара ў турму. Міколу Статкевіча трымаюць у поўнай ізаляцыі, або ў адзіночнай камеры ПКТ,
гэта такая турма ў турме, або ў адзіночнай камеры штрафнога ізалятару. Яго пазбавілі званкоў, а таксама адзіных нагод перадачы і спаткання. Апошнія звесткі ад яго родныя атрымлівалі больш за 1,5 гады таму, 9 лютага мінулага года. Такім чынам, лукашэнкаўскія каты хочуць зламаць Міколу, паказаць яму, што на волі ўсе пра яго забыліся. Але мы памятаем пра Мікалая Статкевіча, жадаем яму моцнай вытрымкі і здароўя і спадзяёмся пабачыць яго на волі. Па ўсім свеце 9 жніўня беларусы адзначылі 4-ю гадавіну так званых выбараў 2020 года. Марш годнасці адбыўся і ў Варшаве. Беларусы сабраліся на плошчы Жалезнай брамы каля помніка ўраджэнцы беларускай зямлі Тадэвушу Касцюшку. Акцыя распачалася гімнам Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы выйдзем шчыльнымі радамі. Што для мяне гэты дзень значыць крыніца, пачатак адраджэння. Таму што Беларусь усё роўна будзе жыць, але яна зараз прымушана за расійскіх катаў увесь час адраджацца, як птушка Фенікс. Пасля кароткіх выступаў палітыкаў і грамадскіх актывістаў удзельнікі прайшлі па вуліцах Варшавы да помніка Мікалаю Каперніку на кракаўскім прадмесці, дзе традыцыйна адбываюцца штонядзельныя акцыі беларусаў Варшавы. Тут і адбыўся мітынг, дзе выступілі палітыкі, грамадскія дзеячы, проста неабыякавыя людзі. Для мяне гэта дзень вельмі важны. 9 жніўня ў 2020 годзе, можна сказаць, адбыўся пераломны момант для Беларусі. Беларусь ужо ніколі не стане той самай, якая яна была. Першым выступіў ксёндз Вячаслаў Барок, які таксама, як і тысячы беларусаў, з-за пераследу быў вымушаны пакінуць краіну. Пра якія каштоўнасці можа ісці мова? Безумоўна, гэта праўда, справядлівасць і свабода. І менавіта таму ў жніўні 2020 году мы ўбачылі, як мы былі здольныя напісаць чарговую і вельмі прыгожую, адну з найпрыгажэйшых старонак нашай больш чым тысячагадовай гісторыі Беларусі. Палітык Павел Латушка адзначыў, што ён асабіста не збіраецца здавацца і будзе змагацца з рэжымам да перамогі. Няўжо ў нас такая кароткая памяць, што хтосьці сёння прапаноўвае прызнаць гэтую пачвару, прызнаць гэтага дыктатара. Палітык распавёў пра падарунак Лукашэнку, які ён і яго каманда падрыхтавала да гадавіны жнівеньскіх падзей. Самолет – это наш подарунок Лукашенку, бо мы давно за гэтым ходили, мы давно писали обгрунтование, досье. Но вот апошний раз нас пытали, ну добра, дайте нам доказы, что гэты самолет выкарыстоўваецца членамі сям'і Лукашэнкі, что ён выкарыстоўваецца не ў дзяржаўных мэтах. Дзіўнае пытанне, але мы далі ўвесь расклад, і амерыканцы увялі санкцыі. І гэта вельмі важна, што ўсе самолеты Лукашэнкі пад санкцыямі. Няхай баіцца, няхай разумее, што абслугоўваць гэты самолет уже немагчыма. Беларусы не здаліся. Такім быў агульны пасыл усіх выступоўцаў. І перамога абавязкова будзе. Бо нават пасля доўгай палярнай ночы ўзыходзіць сонца. Верым, можам, пераможам. На гэтым мы з вамі развітваемся. Да сустрэчы ў чацвер. Дзякуй за прагляды і ўсе каментары. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі, каментуйце, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. Калі ж вы ў Беларусі, то проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украіне!